Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Макслайн першая ліга падыходзіць да свайго лагічнага сканчэння. 34-й апошні тур нашага другога памоцы дывізіёна. Гуляецца сёння ва многіх гарадах, але ж мы з вами сустракаемся ў Оршы, дзе ўсё рыхтуецца да сустрэчы мясцовага аднайменнага клуба і футбольнага клуба Астравец. Нягледзячы на тое, што каманды свае задачы па захаванні прапіскі як мінімум выканалі, асабліва гэта касаецца гаспадароў поля, але ж гэтая сустрэча будзе цікавай. З пункту погляду турнірнай матывацыі астраўца ёсць шанец узняцца сёння на 8-е месца пры сваёй перамозе і паразе БТ-2 ад магілёўскага Дняпра. У Оршы пры некаторых абставінах, то бок сваёй перамогі, паразы Гомеля-2, ёсць магчымасць узняцца на месца вышэй, заняць 15-е месца ў турнірнай табліцы. Але ж гэта ўсё ўжо матэматыка, гэта ўсё ўжо лірыка, але можам адзначыць, што абедзве каманды у наступным сезоне будуць у нас гуляць у Макслайн першай лізе. Астравец ужо даўна гэтае права здабыў. Орша захавала месца апошнім турам, сенсацыйна забыўшы перамогу ў Магілёве, 2-0 перакуляўшы мясцовы Дняпро. Тады Макс Застароў і Ілля Селязнёў адзначаліся галамі. Астравец апошнім хатнім матчам гэтага сезона, той самы сезон Прыгожа, закрыў, перагуляўшы пінскую валну, і вось каманды сыходзяцца ў апошнім 34-м туры. У першым коле сустракаліся каманды на паўночным захадзе Беларусі, і тады астраўчане былі мацнейшыя з лікам 6-2, пры тым, што да перапынку мы падыходзілі з нічыйным лікам 2-2. Але ж гэта ўсё ўспаміны, гэта ўсё лірыка, і будзем мы хутка назіраць за футболам. Адразу хуценька пагаворым мы пра судзейскую брыгаду. Пачнем з галоўнага рэферы Сергей Клімашэўскі з Мінска. Брыгада сёння ўзначальвае, яму дапамагаюць яго зямляк Анатоль Муха, случанін Дзяніс Лешченко, чацвёрты арбітр Сергей Сізікаў з Оршы і інспектор сустрэчы Васіль Каліноўскі таксама са сталіцы. Што тычыцца стартавых складаў, то таксама хутка мы пра іх пагаворым, але паглядзім за гэтым закідам у бок Івана Таўкачова, але тут паветра застаецца за гаспадарамі. Таму хуценька прабяжымся мы па складах. Пачнем з гаспадароў поля традыцыйна, і сёння вароты Оршы абараняе Максім Макараў. 20-й нумар на яго цішотцы. З палявых футбалістаў яму дапамогуць Станіслав Іршаў, 4-й, Таісір Адамчык, 6-й, Тамерлан Самілаў, 7-й, Макс Жастароў, 8-й, Павел Расолька, капітан каманды пад 10-м нумарам. Аршанцы, дарэчы, у атацы. Спробу вось такога далёкага удару, але забірае мяч у рукі Мацей Коўрук. Дмітрий Тамела, нумар 11, Мікіта Воўченко, 18, Мікіта Бабчонак, нумар 21, Артем Ганжуроў, 23, Ілля Селязнёў, 24. Галоўны трэнер Оршы Мікалай Кітаё. Што тычыцца астраўца, Матвей Коўрук, нумар 14, Дзяніс Хвастовіч, капітан каманды, 9, Ясін Бара, нумар 11, Дмітрий Туравец, 15, 17 у Яўгена Азерскага, 18 Міхась Піліпенка, 20 Герман Жарнасек, 21 Ягор Ісаченко, 27 Іван Таўкачоў, 33 Матвей Сакалоўскі і нумар 44 Захар Кандратович. Галоўны трэнер Юрый Каратай, і агучыўшы склады можам мы сачыць за гульнёй. Піліпенка спрабаваў наперад згуляць, але ж не атрымалася. Дарэчы, цікавы факт супрацьстаяння каманд. Орша ніколі не перамагала Астравец дома. Дзве паразы, адна нічыя. Вось такая не самая добрая статыстыка для гаспадароў поля. Ну а мы паціху назіраем за тым, як пачынаюць каманды гульню. Астраўчане паспелі сваю атаку спрабаваць збудаваць, гэта зрабілі і гаспадары. Вось зноў жа закід, але ж там Матвей Сакалоўскі надзейна, але скідае ён на Дмітрая Тамелу. Тамела далей на партнёра. Гэта Мікіта Бабчонак, ён далей гуляе на Артема Ганжурова, які недакладна прабівае. Мацей Коўрук увесці мяч у гульню. І пакуль астраўцу патрэбны час, каб адаптавацца да натуральнага газона аршанскага гарадскога стадыёна. Дарэчы, газон неблагі, нават на лістапад месяц. Ну і, ў прынцыпе, гэта газон, які нават у гэтым сезоне адзін матч элітнага дывізіёна прыняў. ДМЛ быў мацнейшы за мінскае Дынамо, 2-0 скончылася тая сустрэча. Ну і вось працягваем сачыць мы за
горшай у першай лізе. Не самы лепшы ў каманды адрэзак у другім коле, многа варша прайгравала. Ну, але ж у самы важны, самы галоўны момант здолелі сённяшнія гаспадары сабрацца і ў самым прынцыповым, насамрэч, для сябе матчы перамагчы магілёўскі Дняпро. Суседзяў 80 кіламетраў паміж гарадамі, доўгія добрыя адносіны паміж клубамі, многа футбалістаў з Магілёва, напрыклад, сваю гульнявую практыку атрымлівала ў Оршы. І ў нас, дарэчы, першы вуглавы для Астраўца. Разгулялі астраўчане гэты стандарт, удар не атрымаўся, і аршанцы на падборы выбіваюць мяч наперад на Дмітрая Тамелу. Тамела за яго зачэпіцца, супрацьягу Ягоры Сашенко. Тамела пяткай скідае, але скідае на Захара Кондратовіча і вяртае мяч Астраўцу. Адзінае, што забыліся зрабіць, гэта проста пазнаёміцца. Сёння на гэтым матчы для вас працуе каментатар БФФ Іван Міцкевіч. Вітаю усіх, хто далучыўся да нашай трансляцыі, хто сочыць за іншымі матчамі Макслайн першай лігі. Таксама вітаем. 66 чалавек было з намі літаральна хвілінку таму, зараз ужо 88. І можам адзначыць, што нягледзячы на тое, што спрабавалі ўсе матчы сённяшняга гульнявога дня зрабіць у адзін час, але ж стыхія, надвор'я уносяць свае карэктывы, і гульня паміж Валной і Мінскам 2 распачнецца о 15-й гадзіне, бо проста Пінск моцна засыпала снегам, і зараз там усе, хто могуць, дапамагаюць працаўнікам стадыёна з гэтым снегам спраўляцца. Ну, у нас тым часам аршанцы вядуць гульню першым нумарам. Скідка на Тамелу, забівае той у вароты суперніка, але ж робіць гэта праз парушэнне правілаў. Гучыць свісток Сергея Клімашэўскага і збівае з ног аднаго з абаронцаў Дмітрый Тамела перад забітым голам, але вось такі нядобры сігнал для Астраўца. 6-я хвіліна, і будем глядзець мы на той, як каманда Юрыя Каратай адрэагуе на вось такую вылазку супернікаў. Мараканец з мячом, і, дарэчы, гэтым футбалістам ужо цікавіцца адзін з грандаў вышэйшай лігі, гродзенскі Нёман. І, магчыма, узімку мы пабачым Ясіна ўжо ў іншай форме. Але сезон у нас яшчэ не скончыўся, 34-й тур ідзе. Герман Жорнасек адгуляўся ўсё ж такі на Міхася Піліпенку, той спрабаваў далей працягнуць на гэтую моцную перадачу. І вось аршанцы разгортваюць сваю атаку. Жастароў, менавіта ён, дарэчы, лік адкрыў у Магілёве, але ж адціснуў яго Ягоры Саченко і выбіў мяч па-за межы поля. Гэта вуглавы цяпер ужо для гаспадароў поля. Ну і тут велізарная ўвага будзе за Тайсірам Адамчыкам. Ён Астраўцу са стандарту ўжо забіваў у гэтым сезоне. І будзем глядзець. Пайшоў Адамчык у штрафную. Ёсць таксама і іншыя футбалісты. Закід на далёкую стойку якраз на ураджэнца Жыровічаў. Барацьба за мяч працягваецца, і астраўчане яго зноў жа па-за межы штрафной выбіваюць. Жастароў прайграе барацьбу Таўкачову. Бара. Паляцеў Ясін. І неўдалая перадача ў бок Евгена Азерскага. Таму аршанцы будуць у сваю атаку пераходзіць. Жастароў адгуляўся на партнёра, але парушае правілы супраць Паўла Расолькі. Захар Кондратовіч з'явіўся у асноўным складзе апорны паўабаронца ў гэтым матчы. І вось адзіная змена у Астраўца сёння Александра Бакіноўскага няма ў заяўцы, замест яго на поле з'явіўся менавіта Кондратовіч. Ну а мы тым часам назіраем за Оршай. Гэта Расолька. Адгуляўся на партнёра, і Мікіта Воўченка з мячом сустрэўся далей на Адамчыка. Адамчык сёння дзейнічае як крайні абаронца. Добры закід у бок усё таго ж Дмітрыя Тамелы. Зноў жа Адамчык. І зноў жа будзе шукаць партнёра ў штрафной. Гэта робіць удар у бок варот, і Матвей Коўрук кантралюе палёт мяча, які ідзе па-за межы створу.
До рэчы, гуляюцца у нас матчы не толькі ў першай лізе, але адбываецца зараз і фінал лігі другой. Там энергетык БДУ усе свае справы па выхадзе. А калі казаць дакладней па вяртанні, у першую лігу зрабіў, зараз проста перамагае Торпеда Белаз-2 2-0 у той сустрэчы. Но у нас аршанцы працягваюць актыўнічаць на працягу першых 8 хвілін. І зноў жа яны сваю атаку разгортваюць. Расолька. На Воўчынку адгуляўся. Той далей на Адамчыка. Адамчык працягвае на Жастарова. Навес. І Дмітрый Туравец выбівае мяч па-за межы поля. Все ж таки не па-за межы поля, па-за межы штрафной, выбачаюся. Ясін Бара. Мараканец на дрыблінгу спрабуе праходзіць і аут у бок ворот Орша. Дарэчы, невялічкі снег распачынаецца у нас і тут, на берагах Дняпра. Ну і гэта сведчыць толькі пра тое, што на Беларусь прыходзіць самае, што ні на ёсць зіма. Хвастовіч перакінуў суперніка. Працягвае мячом валодаць, прастрэльвае, але ж гэты прастрэл даходзіць толькі да Станіслава Іршава. Іршаў на Расольку, Расолька далей на партнёра. І сочым мы за тым, як Орша выходзіць з абароны ў атаку. Іршаў, закід на Тамелу і атрымлівае ў спіну. Самы яскравы футбаліст аршанскай каманды. І зараз трэба яму некалькі хвіліначак, некалькі секунд для таго, каб аднавіцца. Не спатрэбілася дапамога медыкаў Тамеля. Вярнуўся Дмітрый хутка на сваю пазіцыю, хаця яшчэ лёгка так кульгаючы. Але ж гэта стандарт для Орша. Разгуляў Іршаў праз бліжэйшых да сябе партнёра. Гэта Цімерлан Салімаў. І вяртае 7-й нумар свайму партнёру мяч. Такая вось расійская звязка. Расолька наперад, але ж не праходзіць гэтая перадача. Не праходзіць перадача і ў Астраўца. Ясін Бара далёка быў да мяча для гэтай перадачы. Ну і вось Дмітрый Тамела з мячом сустракаецца. Няўдалая спроба знайсці партнёра ў разрэз. Піліпенка. Піліпенка мяч пацягнуў. Супраць яго Расолька. Чакае Піліпенка Дзяніса Хвастовіч, капітан Астраўца з мячом. Хвастовіч, удар здалёк, трапляе ў Мікіту Воўчанка і Максім Макараў мяч на вуглавы не выпускае. Вось такая спроба ад астраўчан. І бачым мы, што першыя 10-11 хвілін усё ж таки застаюцца за гаспадарамі поля. Усё ж таки Астраўцу і далёкая дарога наклалася, і, у прынцыпе, настрой гаспадароў на тое, каб на мажорнай ноце ўсё ж такі сезон скончыць, каб гэты магілёўскі вынік не быў для заўзятараў некай выпадковасцю. Закід у бок Тамелы, але ж выходзіць Мацвей Коўрук і адпраўляе мяч па-за межы поля. Яшчэ адзін аут на карысць Оршы. Мы з вами пабачылі Воўчанка. І адкрываецца пад яго Павел Расолька. Самы, здаецца, вопытны футбаліст у складзе аршанскай каманды. Хаця ёсць Тамела, ёсць у запасе і Абдуладзіславаў. Але ж усё ж такі з тых, хто у старце, Расолька больш за ўсіх пагуляў, больш за ўсіх паглядзеў. Ну а мы назіраем за чарговай атакай гаспадароў. Зноў жа яна праз Расольку будуецца, і толькі аутам сканчваецца на карысць аршанцаў. Салімаў пайшоў гэты стандарт выконваць. Ну і Астравец нібыта проста чакае, пакуль вось гэты атакуючы парыў аршанцаў сыдзе, каб сваёй атак скарыстацца. Вось зараз магчымасць ёсць у Івана Таўкачова перагнаць Тайсіра Адамчыка. І
Аут. Толькі аут на карысць Оршы. Не бачыць нічога крымінальнага у дзеяннях Адамчыка супраць Таўкачова. Сергей Клімашэўскі. І яшчэ адзін аут. Захар Кондратович мяч выбівае па-за межы поля. Адамчык. Гуляе на Жастарова. Зноў жа Адамчык. І вымушаюць астраўчане прэсінгам Станіслава Іршава з мячом сустракацца. Іршаў далей да Салімова. І той спрабуе на Расольку згуляць. Адразу Кондратович включаецца ў барацьбу. І гэтую барацьбу прайграе. Зноў жа Адамчык. На Жастарова. Жастаров, в прынцыпе, з такіх пазіцый можа ён уже і біць. Ёсць упэўненасць, ёсць гол у Магілёве. Салімаў, падача. Трапляе, дарэчы, у свайго ж футбаліста. І зноў жа Цімберлан з мячом сустракаецца. Яшчэ адзін закід у штрафную. Выбіваецца. Расолька спрабуе вось так мякка згуляць. І сыходзіць мяч па-за межы поля. Гэта удар ад варот. Будзе яго выконваць Матвей Коврук. Отправляется передача. И тут Микита Волченко. Осторожненько так мяч отпускае па-за межы поля. Адамчык, закид на Жастарова. І Сашенко супраць яго. Разом з ім Таўкачоў. І вось зараз і Сашенко выбівае мяч па-за межы поля. Хаця вось Жастаров даволі жорстка дзейнічае супраць абаронцы. І гучыць свісток. Парушэнне правілаў з боку Паўла Расолькі. І адразу уключаюцца эмоцыі у капітана. Оршы Сергей Клімашэўскі пакуль спакойна рэагуе на выпады футбаліста. Герман Жарнасек да мяча, здавалася, ідзе, але ўсё ж такі Міхась Піліпенка будзе гэты стандарт выконваць. І вялікая група футбалістаў Астраўца ідзе ў штрафную. 16-я хвіліна. Міхась Піліпенка каля мяча. І будзе рыхтавацца у нас падача у штрафную. Отправляется мяч на далекую стойку. Там Макаров не фіксуе яго. Спроба Германа Жарнасека перакінуць голкіпера. Але ж выбівае мяч абаронца, які знаходзіўся на лентачцы. І вуглавы, толькі вуглавы для Астраўца. Вось так здавалася. Не самы яскравы эпізод, але ж астравец здолеў выцягнуць сапраўды галявую небяспеку. На бліжэйшую стойку закід ад Піліпенкі. І ляціць мяч па фланзе на Захара Кондратовича. Кондратович, няўдалая перадача. І аут на карысць Оршы. І Адамчык пайшоў на гэты стандарт выконваць. Тамела супраць яго і Саченка. Перагуляў Дмітрый абаронца. Але ж зноў жа Адамчык мячом завалодаў. Селязнёў па-за межы поля ўжо збег. І аут на карысць Астраўца будзе выконвацца. І Саченка зноў жа з мячом. Закід наперад, не праходзіць. І зноў жа аршанцы мячом завалодалі. Ганжуроў паслізнуўся тут на газоне Ясімбара. І Салімаў адгуляўся на партнёра. Ёсць перадача. Перадача дакладна ў нагу Захару Кондратовичу. Кондратович мяч па-за межы штрафной выбівае. Падача. Падача занадта высокая. Гэта перавод на супрацьлеглы край для Тайсіра Адамчыка. Адамчык далей на Селязнёва. Селязнёў на Расольку. І зноў жа Макс Жастаров. Валодае мячом расіянін. Чакае супернікаў пад прэсінг. Зноў жа Расолька, супраць яго Хвастовіч. І Расолька няўдалай перадачай выпускае мяч па-за межы поля. Тайсір Адамчык да яго не паспявае. І Саченка
Будзе выхаванец мінскага «Дынамо» выконваць гэты стандарт. І Павел Расолька зноў жа яго перахапляе. Зацягнулі трыбуны Орша. І пад гэты зацяг аршанцы пачынаюць сваю атаку. Дарэчы, каманда не толькі захавала месца ў першай лізе, але захавала і сябе як з'яву. Былі пэўныя чуткі, што Орша з паніжэннем у класе можа знікнуць з футбольнай мапы Беларусі, але ж усё ж такі каманда здолела выратавацца. Слонім у нас адпраўляецца на дывізіён ніжэй. Ну і вось. Наступным годам мы таксама пабачым прадстаўніка поўдня Віцебскай вобласці у другім памоцы дывізіёне. Астраўчане мяч перахапілі, гэта Ягор Ісаченка. Ён адгуляўся на Дзяніса Хвастовіча. І што будзе рабіць капітан? Капітан на Яўгена Азерскага дзейнічае. Азерскі супраць яго Іршаў. Праз Іршава мяч Азерскі пракінуў, захаваў яго ў гульні, адпраўляецца мяч у штрафной, але там Максім Макараў надзейна дзейнічае, выбівае мяч ледзь не па-за межы штрафной. І вось так астраўчане вымушаныя зараз вяртацца на сваю палову поля ў абарону. І будзем глядзець мы за тым, як аршанцы сваю атаку будуць разгортваць. Пакуль чацвёрты арбітр Сергей Сізікаў пэўныя заўвагі выказвае лаўцы астраўца. Тайсір Адамчык падае ў штрафную, не дацягваецца там ніхто. І вось далёкі удар, але ж гэта туды, кудысьці ў бок баскетбольнай пляцоўкі. 20-я хвіліна, 0-0 у нас. І будзем паціху зазіраць у матчы іншыя першай лігі, каб разумець, што адбываецца зараз у нас у чэмпіянаце. Распачаліся ўсе сустрэчы, акрамя матчу ў Пінску, але пакуль што БТ-2 і Дняпро галоў не забівалі, Ліда і Гомель-2 таксама. У нас ніводным матчы яшчэ ў першай лізе лік не адкрыты. Пакуль аршанцы мяч перахапілі, Салімаў адгуляўся на Расольку. Расолька далей на Ганжурова. І той праз цэнтр абароны дзейнічае, зноў жа Расольку падключаюць. І астраўчане прэсінгам вымушаюць суперніка падыходзіць да зоны цэнтральнага кола, разварочвацца і шукаць іншы працяг атакі. Перахапляюць мяч якраз госці. Ягор Ісаченка паляцеў па фланзе. Супраць яго Тайсір Адамчык. Ісаченка на Хвастовіча. Вяртае Дзяніс мяч партнёру. Ісаченка. Падача мяккая, але ж там забірае мяч у рукі Максім Макараў. Надзейна дзейнічае пакуль галкіпер аршанскай каманды. Дарэчы, што іранічна, да Оршы Макараў гуляў менавіта за Слонім. Вось такая. І такі, ведаеце, кар'ерны рост з апошняй каманды першай лігі. Ён пераходзіць у каманду трэцюю пакуль што з канца. У нас тым часам не зачапіліся астраўчане за мяч. Вось зараз Герман Жарнасек гуляе на свайго галкіпера. Мацвей Коўрук мяч прымае і адпраўляе мяккай перадачай на край, дзе дзейнічае Матвей Сакалоўскі. Сакалоўскі далей на Піліпенку. Піліпенка бачыць адкрыванне Івана Таўкачова. Закідвалі там Тайсір Адамчык. Не вельмі ўдала скідае Хвастовіч супраць яго Жастароў. Хвастовіч, можа ён і здалёк прабіць, але аддае перадачу на Яўгена Азерскага. Азерскі прымаў пры двух суперніках на спіне і адгуляўся на Ягора Ісаченку. Ісаченка мякка падае, а там Павел Расолька гэту падачу здымае, але ж Захар Кандратович надзейна дзейнічае. Таўкачоў супраць Расолькі атрымлівае па твары і парушэнне правілаў. Здаецца, але ж Расолька за мяч чапляецца. Ну гэта бруд, шаноўнае гаспадарства, гэта проста антыфутбол ад Паўла Расолькі. Проста адмахнуўся ў твар суперніку. І пры гэтым бачым мы, што ніякай рэакцыі ад арбітра на гэты эпізод. Казаў ён Івану Таўкачову ўздымацца.
Але ж яскрава было бачна дзеянне футболіста Орша. Прайграваў пазіцыйна барацьбу Павел Расолька і махнуў у галаву суперніку рукой. Вось такі момант, які узнікае ў нашым матчы, не вельмі красіць ні каманду гаспадароў, ні яго судзейства, пра якое мы не будзем крытыкаваць. Арбітр момант бачыў, момант загуляны, і проста адзначым, што вось такія эпізоды у нас узнікаюць. Магчыма, Расолька рабіў гэта не спецыяльна, але ж вось такі эпізод у нас узнік. Тайсир Адамчык тым часам мяч перахапіў і цягне яго наперад, аддае перадачу на партнёра. Гэта Ілля Селязнёў, і выхаванец Шахцёра знаходзіць перадачы Паўла Расольку. Расолька вымушаны праз пазіцыйную атаку пачынаць, памыляецца ў перадачы, але ж астраўчане таксама за мяч не чапляецца. Зноў жа Расолька адгуляўся з партнёрам. Гэта Артём Ганжуроў, зноў жа Расолька. І Матвей Сакалоўскі, здавалася б, выбівалі, выбівае на ногу суперніку. І аут на карысць Оршы мы з вами побачым. Надалей глядзім. Далей глядзім. За працягам атакі Оршы выходзіць мяч па-за межы поля. Гэта удар ад варот. Мацей Коўрак будзе выконваць. Ну а мы будзем за гэтым стандартам назіраць. Працягваюць у нас трымацца нулявыя лічбы ва ўсіх матчах першай лігі, але ж змяняецца лік у матчы лігі вышэйшай. Арсенал прайграе Слуцку 0-1. І Слуцк на пункт наближаецца на, скажем так, адлегласць пункту наближаецца да Смаргоні і Нафтана, якім яшчэ ў гэтым туры гуляць. Але ж гэта справы вышэйшай лігі. Мы зараз сочым за першай, і Павел Расолька прайграе барацьбу Івану Таўкачову, але ж страхуе яго Тайсир Адамчык. Жастароў, Адамчык. Моцная перадача ў бок Тамелы. Не прымае Дмітрый мяч, але ж няўдалая перадача ад астраўчан. Ганжуроў разганяе атаку сваёй каманды. Ганжуроў на Тамелу. Тамела далей у край, там Макс Жастароў. Падае ў штрафную, астраўчане адбіваюцца. Піліпенка. І прайграе ён барацьбу Павлу Расольку. Зноў жа Расолька ўключае рукі, але ж зноў жа не бачыць гэтага Сергей Клімашэўскі. Пэўнае пытанне сёння, хаця мы і спрабуем не крытыкаваць судзейскую брыгаду, але яны ўзнікаюць усё актыўней і актыўней. Другі эпізод, калі арбітр не пазначае вось гэтыя дзеянні капітана Оршы. Будзем заўважаць іх таксама. Но у нас стандарт на карысць якраз аршанцаў. Завёўся Міхась Піліпенка пасля сутычкі з супернікам. Но Дмітрый Тамела у нас каля мяча, і нібыта удар рыхтуе. Разгон ён бярэ летні зоны цэнтральнага кола. Тамела пробівае па варотах, адбівае перад сабой галкіпер, і няўдалае дабіванне. Удар ад варот мы з вами побачым. Але ж будзем мы глядзець за працягам сустрэчы. Ісаченка. На Хвастовіча дзейнічае. Зноў жа Ісаченка. Хвастовіч. Выбіваецца мяч па-за межы поля. Ну і тут Мікіта Воўченка. Тамела. Уключаецца. Пробівае па воротах. Сутыкаецца з супернікам, но Сергею Клімашэўскаму трэба недзе гэтыя ніткі гульні браць у рукі, адшукаць іх усё ж такі, бо пакуль што ёсць да арбітра пэўныя пытанні. Не тое, што за ўвагі, але ж хацелася б спытаць, ну, навошта даваць гэтай гульні столькі барацьбы.
Усё ж таки восень, конец сезона, ну і трэба, магчыма, футбалісту паберагчы сваімі судзейскімі рашэннямі, дзесьці за лішні фол свіснуць, ну, але гэта манера працы, ведаем мы добра тых жа англійскіх суддзяў, якія могуць даваць і ногі ламаць, але ж працягваць гульню. Ну, а у нас тым часам Дмітрый Туравец з мячам сустрэўся. Жарнасек адгуляўся на Кондратовича. Ну і бачым мы, што Туравец перыядычна змяшчаецца на пазіцыю апорнага паўабаронцы. Ну, у нас тым часам Піліпенка з мячом сустракаецца, чапляюць Міхася, але ж без падзення, без страты мяча. І працягваем сачыць за разгортваннем атакі зелёна-белых. Піліпенка скідае на Бару. Бара з мячом. Бара ў штрафной. Перадача на Хвастовіча. Хвастовіч ніжэй, але ж занадта рэзка згуляў, нібыта ні па пазіцыі Кондратовича, ні па пазіцыі Ісаченкі. І там яшчэ і футбаліст Оршы патрапіў па мячы. Ён выйшаў па-за межы поля, Астравец разгуляў яго з аута. Туравец з мячом сустракаецца. Зноў жа Кондратович. І зноў Дмітрый Туравец. Глядзім далей. Удар здалёк і блізка да стойкі ідзе спроба Ясіна Бара. І вось так мог астравецкі мараканец адкрываць лік у сённяшняй сустрэчы. Хаця не атрымалася. Макаров уводзіць мяч у гульню. Зачапіліся за яго ж партнёры, але ж не атрымалася разгарнуць атаку першым тэмпам. Спроба зрабіць гэта тэмпам нумар 2 праз Артема Ганжурова. І сыходзіць мяч па-за межы поля. Гэта аут на карысць Оршы. Невелічкая пауза на той, каб Болбой адправіў мяч на футбаліста, які будзе выконваць гэты стандарт. І Цімерлан Салімаў ідзе да футбольнага снарада для таго, каб гэты стандарт выканаць на карысць сваёй каманды. Астравец мяч перахапляе, разганяецца атака. Ясін Бара па краі аддае перадачу на Яўгена Азерскага. І Азерскі чакае партнёраў. Зноў жа Бара. Азерскі змяшаецца ў цэнтры атакі на сваю родную пазіцыю. Але ж спроба перадачы на Івана Таўкачова не праходзіць. Тамела пяткай скідае, спрабуе знайсці Іллю Селязнёва, знаходзіць толькі Захара Кондратовича. Жарнасек, моцны закід наперад. Там Ісаченка, там Адамчык. І ўсё ж такі удар ад варот будзе выконвацца. Ну, а мы будем глядзець за Максімам Макаровым і яго дзеяннямі. Макаров. Няўдалая перадача. Піліпенка мяч падбірае. Ну і гэта павінна быць жоўтая картка. Гэта зрыў перспектыўнай атакі, хаця прытрымлівае картку зараз Сергей Клімашэўскі. Добры выхад ад Міхася Піліпенка, які зрываецца супернікамі. Паказвае рэферы, адкуль павінен выконвацца стандарт. І, ну, гэта ідэя для падачы. Застаецца у нас каля сваіх варот два футбалісты Астраўца. Гэта Ягор Ісаченка і гэта Захар Кондратович. Ну а Дмітрый Туравец будзе выконваць удар по воротах і літаральна ў сантыметрах ад стойкі мяч ідзе. І прычым рыкашэтам ад футбаліста Оршы, гэта вуглавы. І Міхась Піліпенка будзе гэтым стандартам карыстацца.
33-я хвіліна, ну і не хапае нам вось такіх яскравасцяў. У гэтай сустрэчы сапраўдны такі восеньскі футбол. Піліпенка падае ў штрафную, ёсць скідка, удар па варотах і са знешняй стараны сеткі мяч трапляе. Будем назіраць мы за Максімам Макаровым і яго ударам ад варот. Разгуляў на Станіслава Іршава, каб не памыліцца, галкіпер Оршы, і аршанцы выходзяць з абароны. Праз Салімова паляцеў ён наперад, але ж стрымліваюць яго астравецкія футбалісты. Адамчык. Таўкачоў пад яго змяшчаецца. Адамчык пераводзіць на супрацьлеглы край. І даходзіць мяч да Артёма Ганжурова. Ганжуров у штрафную. Там чапляецца Кандратовіч, але ж Тамела. На мячы першы. Тамела не даюць Дмітрыю давесці гэтую атаку, нягледзячы на вялікую колькасць дрыблінга. І Макс Жастароў разгортвае наступны тэмп атакі сваёй каманды. Перадача ў бок Тамелы. Тут жа і Коўрук ляціць на мяч. Коўрук на ногі ўздымаецца, нягледзячы на падзенне. І Дмітрый Туравец мяч са штрафной выбівае. Бара. Скидка на Азерскага. Азерскі пропускае. І Воўчынка мяч падбірае надалей. Астравец перахапіў. Піліпенка. Піліпенка наперад. Але там Макараў павінны выходзіць. Ён гэта і робіць. Адамчык. Расолька адгуляўся на партнёра. І Бара. З мячом Піліпенка. Зноў жа перадачу ў бок Бары, але не паспеў мараканец з мячом сустрэцца. Перахапілі аршанцы. Тамела. Перавод у бок Адамчыка. Адамчык, падача. Ёсць варыянт для скидкі, але не праходзіць. Не праходзіць ўсё ж такі камбінацыя аршанцаў. Ёсць зараз остраўчан шанец разгарнуць сваю атаку. Зноў жа перадача ў бок Бары, але ж прыкрыты надзейна мараканец. І гучыць свісток рэферы. У нас будзе стандарт на карысць Оршы. Все ж таки не, паказвае Сергей Клімашэўскі, што трэба мяч пераводзіць да варот астраўца, і менавіта там стандарт будзе разгуляны. Цікава, наколькі адкладзены ён быў. І хутка разгуляў Матвей Коўрук на Дмітрыя Тураўца. Зноў жа Коўрук. Таўкачоў. Перагуляў Адамчыка. Таўкачоў паляцеў штрафную. Таўкачоў трэба прастрэльваць. Ён гэта робіць і зарабляе вуглавы для сваёй каманды. У мінулы раз гэты стандарт скончыўся небяспекай ад Ясіна Бара. Паглядзім, што будзе на гэты. Міхась Піліпенка зноў жа пайшоў да мяча. Бягуць астраўчане і аршанцы ў штрафную. Хтосьці атакаваць, хтосьці абараняцца. 37-я хвіліна у нас ідзе. І Міхась Піліпенка падае. Выбіваецца мяч па-за межы штрафной. Падбор за аршанцамі, але занадта моцная перадача. І гэта для Матвея Коўрука здабыча. Паляцеў Тамела прэсінгаваць галкіпера, але галкіпер гуляе на Захара Кандратовіча. Кандратовіч з мячом. І вось такой перадачы знаходзіць Дзяніса Хвастовіча. Хвастовіч спрабаваў перавесці на Бару, знайшоў Тамерлана Салімова. Расолька. Зноў жа Салімаў. Адамчык. Перадача на партнёра. Іршаў. Іршаў далей на Жастарова. Салімаў. Салімаў, прычым бачым мы, што змяшчаецца перыядычна на пазіцыю паўабаронцы цэнтральнага. Пакідае свой край, дзе сёння дзейнічае. І будзем даглядаць гэтую атаку.
якая для аршанцаў сканчваецца аутам на карысць суперніка. Астравец будзе разгортваць свой наступ пасля стандарта. Сакалоўскі. Закид на мяжу штрафной. А там зачапіліся аршанцы. Жарнасек головой згуляў. Туравец страчвае мяч. Орша у контрвыпадзе. Ситуация 3-3 складаецца. Да Тамелы мяч доходит. Дмитрий пробівае, але пробівае мимо ворот. 38-я хвіліна. І будзе Матвей Коўрук выконваць удар ад ворот. Тридцать 39-я хвіліна ўжо распачалася. Ідзе справа у нас паціху да перапынку. І зазірнем мы таксама у тое, што адбываецца ў іншых матчах. Пакуль змянілася сітуацыя настолькі ў лідзе. Двойчы за 2 хвіліны здолела каманда забіць Гомелю 2. У Добрушы Аскераў, Бурнос аўтары забітых мячоў. БАТЭ-2 і Дняпро лік пакуль не адкрылі. Адамчык закидывае на Селязнёва. Селязнёў праходзіць і Сачанку. Селязнёў супраць яго Жарнасек. Выбівае Герман мяч па-за межы поля. І зноў жа Тайсір Адамчык будзе выконваць закид з гэтых самых па-за межаў. Жастароў. Адамчык супраць Таўкачова гуляе на свайго абаронцу. Няўдалая перадача і Сачанка наперад. Азерскі. Хвастович, мацнейшы закид, але ж у рукі Максіму Макарову. Іршаў памыляецца ў перадачы. Яўген Азерскі. Азерскі з мячом і адціскае таго. Станіслав Іршаў дапамагае свайму галкіперу. 4-й нумар. Магчыма, трэба было Азерскаму параней прабіць. Але ж Макаров уже не першы раз насамрэч дорыць мяч супернік. Трэба гэтага не рабіць галкіперу. Ну, а астраўчанам трэба пачаць гэтым карыстацца. Коўрук сустрэўся з мячом, адгуляўся наперад. Таўкачоў не вельмі ўдала згуляў на Піліпенку. Атрымаў мяч зноў жа. Таўкачоў наперад. Там Расолька на шляху мяча. Воўчанка. Ну і хуценька зазірнем мы ў пратакол, каб паглядзець, хто можа з'явіцца на футбольным полі, дапамагчы сваім камандам у другім тайме. Але паглядзім за гэтай няўдалай атакай аршанцаў. Бара. Хуценька прабяжымся па запасе. У Оршы толькі палявыя футбалісты. Мацвей Бажанаў, Станіслав Булахоў, Абдулзіславал, Сцяпан Гоманаў, Арсеній Чакур, Владзімир Башун, Іван Беразун, Рауля Дагізал Заде, Владзіслав Пунінскі могуць выйсці. У Астраўца галкіпер запасны Алексей Гінько. З палявых могуць выйсці Вадзім Юхновіч, Ягор Сямёнаў, Мікіта Качур, Матвей Каліноўскі, Іван Агей. Вось такія запасы. Ну і калі казаць пра перакрыжаванні, то Сцяпан Гоманаў сезон пачынаў у Астраўцы, перабраўся ў Оршу, а Іван Агеў ураджэнец гэтага горада ў Віцебскай вобласці. Бар зачапіўся за мяч, перахапіў для сваёй каманды. Хвастович на дрыблінгу прыбраў Расольку. Перадачу ў бок Таўкачова. Таўкачоў прабівае па варотах і забівае. Астравец. Гэта 1-0. Гэта Яўген Азерскі. Ніякага становішча па-за гульнёй тут не было. Астравец забівае. 1-0. Робіцца лік у нашым матчы на 42-й хвіліне. Ніякага становішча па-за гульнёй. І тлумачыць лайнсмен. І тлумачыць лайнсмен Дмітрію Тамелу і палове астатняй Оршы, чаму тут не было афсайда.
Завалілася лінія у Оршы. Ну і вось, калі рашэнне спрэчнае, Астраўцу вяртаецца за тую гульню у твар Івану Таўкачову. Вось такое у нас адкрыццё ліку ў нашым матчы. Астравец выходзіць наперад, гэта Яўген Азерскі. Усё ж такі ён сваім эпізодам карыстаецца. 0-1 на карысць гасцей. І Дмітрый Тамела ўсё не адпускае Сергея Клімашэўскага. У нас 1-0, гэта Яўген Азерскі. Ён забівае у вароты Оршы. Незадаволеныя трыбуны. Ну і Дмітрый Тамела яшчэ і да Сергея Крата пайшоў, да старэйшага трэнера Астраўца. Нібыта штосьці Сергей Константинович можа вырашыць у гэтым эпізодзе. Яго каманда забіла. Ну а Дмітрый Тамела ўсім зараз будзе распавядаць, што гэты гол быў забіты не па правілах, хаця тут насамрэч з нашай пазіцыі вельмі складана адсачыць гэту самую лінію. Ну а што тычыцца астравецкай атакі, ўсё прыгожа было зроблена. Дзяніс Хвастовіч на дрыблінгу прайшоў Паўла Расольку, аддаў перадачу на Івана Таўкачова. Таўкачов зарыентаваўся, прастрэліў штрафную і там забіў свой мяч у вароты суперніка Яўген Азерскі. Будзем глядзець, чым Орша будзе адказваць. Адказвае вось такой атакай і зарабляе вуглавы на сваю карысць. Ну, у нас працягваецца сустрэча. Вуглавы на карысць Оршы. Падача. Адбіваюцца астраўчане. За іршавым падбор. Скідка ў край. Яшчэ адзін закід. Тамела ўсіх перавесіў. Скінуў на партнёра. Селязнёў. Яшчэ адна падача. Працягваецца у нас барацьба ў штрафной. Адамчык яе выйграе. Удар па варотах. Блакуецца. Падбор за Оршай. Яшчэ адна спроба удара. Перад сабой адбівае Матвей Коўрук і не атрымліваецца у аршанцаў нават зараз забіць і становіцца па-за гульнёй. Яшчэ фіксуецца лайнсманам. Зафіксаваў яго Дзяніс Лешченка, слуцкі арбітр. Ну і проста ўсё зрабілі аршанцы для таго, каб зраўняць лік, але ж не атрымалася гэтага зрабіць пад перапынак. 1-0 на карысць Астраўца. Яўген Азерскі адкрыў лік у нашай сустрэчы пад канец першага тайма. Вось такі у нас тайм нумар 1. Багаты на эмоцыі, багаты на нейкія невялічкія эпізоды, на гарачыню футбола. І адпачнем 15 хвілін, каб вярнуцца на гарадскі стадыён у Оршы і сачыць за футболам.
Мы вяртаемся на гарадскі стадыён у Оршы, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2 супрацьстаяння Оршы і Астраўца. 1-0 пасля першых 45 хвілін на карысць гасцей. Яўген Азерскі на 42-й хвіліне з перадачы Івана Толкачова адкрыў лік у сустрэчы. Былі пытанні ў заўзятараў наконт становішча па-за гульнёй у гэтым эпізодзе, але ж, пераглядзеўшы момент у перапынку, можам мы вас заўпэўніць, што ўсё было ў межах правілаў, прычым, што цікава, двойчы у менавіта пабудове становішча па-за гульнёй памыліўся адзін і той жа футбаліст. Гэта Станіслаў Іршаў, і вось так аршанцы, здаецца, дзейнічаючы 10 лепш за апанента, пропускаюць свой гол напрыканцы тайма, і пакуль што Астравец у нас наперадзе. Будзем глядзець, яшчэ 45 хвілін у Оршы ёсць, каб адгуляцца, каб нават выйсці наперад. Усё у футболе у нас бывае, і будзем назіраць за таймом нумар 2. Сергей Клімашэўскі, рэфері з Мінска, рыхтуецца даць свісток да пачатку сустрэчы, і рыхтуемся таксама мы да таго, каб гэтую сустрэчу глядзець. Распачынаецца у нас тайм нумар 2. Нагадаем судзейскую брыгаду адразу. Сергей Клімашэўскі, галоўны рэфері, пра яго мы з вами ўжо гаварылі. Анатолій Муха, Мінск, Дзеніс Лешченка, Слуцк па краях. Атака Орш у нас разгортваецца, падача ў штрафную. Ёсць скідка. І не даходзіць справа да добрага удара. Астравец перахапіў. Чацвёрты арбітр аршанец Сергей Сізікаў, інспектор сустрэчы Васіль Каліноўскі, горад Мінск. Вось такая у нас атака разгарнулася ў Оршы, здавалася б, патэнцыйна небяспечная, але ж не атрымалася, выйшаўшы з распранальнай у гаспадароў, зраўняць лічбы на табло. Вось зараз, магчыма, зноў жа узнікне эпізод Ганжуроў, але ж не праходзіць той Захара Кандратовіча. Салімаў дапамагае свайму партнёру. Кандратовіч зноў жа суправаджае нападаючага, але ж не праходзіць падача. Толкачоў супраць Адамчыка. Адамчык перахапляе. Адамчык прастрэльвалі, там зноў жа Захар Кандратовіч. Працягваем сачыць. Жастароў, перадача на Салімова. І адгуляўся той на Воўчанку. Жастароў мяч пацягнуў, аддаў перадачу на Расольку. Расолька няўдала згуляў і толькі вуглавы мог зарабіць, але ж нават не зарабляе яго. Аут на карысць Оршы. Мацей Сакалоўскі надзейна выбівае мяч па-за межы поля. Салімаў аддае перадачу. Уключылася Орша з першых хвілін, з першых секунд тайма нумар 2. І будзем глядзець, наколькі гэтага запалу хатняй атакі хопіць у тайме нумар 2. Першыя 10 хвілін першага тайма назіралі мы падобную карціну. Таксама актыўна Орша атакавала, але потым паціху пачалі ўзнікаць эпізоды і у Астраўца. Вось зараз Іршаў скідае на Макарова. Ну і мы хуценька прабяжымся па складах каманд, калі яны дадуць нам такую магчымасць. Бара прайграў барацьбу Салімаву. Ну і мы хуценька прабяжымся па складах каманд. Орша, Максим Макаров, голкіпер, 20-й нумар на яго цішотцы. У полі яму дапамагаюць Станіслаў Іршаў, 4-й, Тайхір Адамчык, 6-й, Тамерлан Салімаў, 7-й, Макс Жастароў, 8-й, капітан каманды Павел Расолька, 10-й, Дмітрый Таміла, 11-й, Мікіта Воўчанка, 18-й, Мікіта Бабчонак, нумар 21, Артем Ганжуроў, 23-й, Ілля Селязнёў, 24-й. Вось такі склад у Мікалая Кітаёва, галоўнага трэнера аршанскай каманды. Што тычыцца Астраўца, Мацей Коўрук, голкіпер, нумар 14, у полі разам з ім 9-й, капітан каманды Дзеніс Хвастовіч, 11-й, Ясін Бара, 15-й, Дмітрый Туравец. І вось Бара з мячом, Бара пракідвае сабе на ход, Бара паляцеў наперад. Разам з ім Мікіта Бабчонак, які мяч перахапіў. Згуляў на Жастарова. Што тычыцца Астраўца, Дмітрый Туравец, 15-й, Яўген Азерскі, 17-й, Міхась Піліпенка, 18-й, закід наперад ад аршанцаў. І няўдалая спроба перакінуць Мацея Коўрука ад Іллі Селязнёва. Герман Жарнасек, 20-й, Ягор Ісаченко, 21-й, Іван Толкачоў, 27-й, Мацей Сакалоўскі, 33-й і Захар Кандратовіч, 44-й. Юрый Каратай, галоўны трэнер футбольнага клуба Астравец. Вось так, ведаеце, як кажуць у інтэрнэтах, спідранам па складах мы прабегліся. І
Нагадаем, што на бліжэйшыя 45 хвілін каментатар гэтай гульні для вас не змяняецца. Іван Міцкевіч, каментатар БФФ, працуе на сённяшнім матчы для вас і дзесьці разам з вами. У першым тайме не самую вялікую колькасць момантаў мы пабачылі, хаця насамрэч гульня такая даволі бадзёрая і вясёлая для лістапада месяца. Ужо так даволі холодна, плюс у першым тайме былі пэўныя праблемы, асабліва на пачатку у гасцей для таго, каб адаптавацца да гэтага натуральнага газону, прычым даволі такога склізкага. І плюс яшчэ дадаецца ў нас невялічкі снег, што не робіць добра ні газону, ні стану футбалістаў, таму у гаспадароў сёння ёсць пэўны перавес свайго поля. Глядзім далей. Валодзіць мячом аршанцы. Расолька разварочваецца. Глядзіць, дзе хто з партнёраў. Разам з ім Іван Таўкачоў. Расолька на Салімова скідае. А той далей. Наперад. І вось скідка пяткай. Перадачай Кандратович. Перарывае гэтую камбінацыю аршанцаў. Разгортваецца камбінацыя цяпер ужо астраўчан, але ж не атрымліваецца у Міхася Піліпенка. Добрая перадача наперад. Будзем глядзець за наступнай спробай Оршы. 5 хвілін у нас прайшло. І як і ў першым тайме, тайм нумар 2 пачынаецца з актыўнасці гаспадароў поля. Свісток ад Сергея Клімашэўскага. Парушэнне правілаў з боку Міхася Піліпенка фіксуецца. Разгулялі хутка аршанцы. Сам Тамела пабег, сам прабіў, патрапіў суперніка Піліпенка. Хвастович, закид наперад, Таўкачоў, зачапіўся, Таўкачоў! Перадача на Азерскага, але як у першым тайме не атрымалася, вуглавы толькі на карысць астраўчан. Патрабуе трэнерскі штаб гасцей Івана Таўкачова спрабаваць біць у такіх сітуацыях. Ну, у нас ёсць і пэўна невялічкія праблемы з табло, вяртаецца яно на сваё месца. І бачым, што 52-га хвіліна ідзе ў Оршы. І Міхась Піліпенка рыхтуецца выканаць падачу з вуглавога. Былі пэўныя небяспечныя эпізоды пасля стандарта ў першай палове. Піліпенка на далёкую стойку скідка, удар па варотах ад Дзяніса Хвастовіча. Забірае мяч у рукі Макараў, адпраўляе яго наперад. Там Ягор Ісаченка. Трэба яму мяч апрацоўваць. Гуляе ён на галкіпера. Коўрук, вынас. І Макс Жастароў. За мяч чапляецца Расолька. Перадача на Адамчыка. І зараз трэба астраўчанам вяртацца на сваю палову поля. Пакуль аршанцы атакуюць. Які момант узнік у Дмітрая Тамелы. Прычым рыкашэтам ад суперніка дайшоў мяч да нагі 11-га нумара. Той уже у падзенні спрабаваў забіць у вароты. А мы працягваем сачыць. І, дарэчы, аднавіўся ў нас матч у Пінску. Прыбралі снег у межах футбольнага поля на валне. І таму вална з Мінскам 2 таксама распачалі сваю сустрэчу на гадзіну пазней за ўсіх. Ну, у нас у першым тайме Дняпро мінімальна перамагае БАТЭ-2. Ліда двойчы забіла Гомелю 2. Ну і у нас таксама мінімальная перавага астраўца. Адамчык. Спроба закіду ў штрафную ад Мікіты Бабчонка. Не праходзіць яна і сыходзіць мяч па-за межы поля. Глядзім далей. Бара. Бара за мяч зачапіўся. Жастароў цягне за цішотку мараканца. Першая жоўтая картка. Зрыў перспектыўнай атакі. І будзе у нас стандарт на карысць Оршы. Будзе стандарт на карысць астраўца. Жоўтая картка на карысць паўабаронцы Оршы. Пацягнуў за цішотку ён суперніка на сваё палове поля.
не даў мараканцу разгарнуць перспектыву атакі. Ну і таму жоўтая картка. Усё дакладна па правілах робіць Сергей Клімашэўскі. Ну і будзем глядзець за Міхасём Піліпенка, яго падачай. Ну а пакуль Мікалай Кітаёў. Здаецца, ці чацвёрты арбітр падыходзіць да Сергея Клімашэўскага. Усё ж такі гэта Сергей Сізікаў, падобныя яны вопратцы, таму лёгка і спутаць. Але ж Мікалай Кітаёў на сваёй лаўцы. І вымушаны быў Ясін Бара выйсці па-за межы поля, паправіць экіпіроўку. Ну а Міхась Піліпенка тым часам рыхтуецца да стандарта. Падача! Замітусіўся мяч у штрафной. Выбіваюць аршанцы. Там Матвей Сакалоўскі. Трэба яму спрабаваць фаліць. Ён гэта робіць. Жоўтая картка для Матвея Сакалоўскага будзе. 1-1 па папярэджаных і вяртаецца Ясін Бара на газон. Трэба яму было паправіць экіпіроўку. Што ён і робіць. У нас парушэнне правіл у цэнтры поля, но Мацею Сакалоўскаму трэба было гэта рабіць, зрываць атаку суперніка. Ўсё ж такі перспектыўна выглядаў гэты контрвыпад. 56-я хвіліна. І у нас 0-1 на карысць гасцей. Разгулялі аршанцы. Жастароў. І няўдала разгуляў камбінацыю расійскі паўабаронца, але ж Матвей Сакалоўскі таксама няўдала здзейнічаў у бок Ясіна Бара. Жастароў прайшоў Піліпенку, перавёў на супрацьлеглы край, там Адамчык. Таўкачоў адразу ляціць на абаронцу. Адамчык працягвае. І глядзім далей. Зноў жа Жастароў з мячом у цэнтры поля. Перавод наперад на Ганжурова. Той на Расольку. І зноў жа Павел з мячом сустракаецца. Расолька. Аддае на Дмітрыя Тамелу. Той у край змяшчаецца. Скідае на Адамчыка. Адамчык падае. Але падае па-за межы поля. Тайхір Адамчык. І будзем глядзець за ударам ад варот. Коврук адгуляўся на Дмітрыя Тураўца. Туравец. Моцна адпраўляе мяч у край. Там чапляюцца аршанцы. Расолька, але неўдалая перадача. Кандратовіч. І бачым мы, што выходзіць. Астравец зноў жа з абароны. Хвастовіч. Таўкачоў. Таўкачоў. На Ясіна Бара дзейнічае, але становішча па-за гульнёй мараканец. І падвойная замена ў Оршы рыхтуецца. Владзіслаў Пунінскі і Арсеній Чакур на поле з'явіцца. Чакур памяняе Арцема Ганжурова. І Пунінскі выйдзе. Замест будзем глядзець каго. Ганжуров ідзе адпачываць і не бачу я другога футболіста. Гэта Станіслав Іршаў. Тут перабудова будзе у абароне капітальная. Пунінскі зойме месца крайняга абаронцы. Тайсір Адамчык змесціцца ў цэнтр. Ну а што тычыцца Арсенія Чакура, то для яго гэта замена па пазіцыі. Азерскі. Няўдала скінуў на партнёра. Расолька. Жастароў. Супраць яго Жарнасек добра дзейнічае. Працягваюць аршанцы атакаваць. Салімаў. Бара. Перавод на супрацьлеглы край. Трэба ўключаць ногі Івану Таўкачову, але там Воўчанка першы будзе на мячы. Воўчанка скідае на Макарова. Макаров адразу прэсінгуе Яўген Азерскі. І Герман Жарнасек з мячом сустракаецца. Няўдалая перадача наперад. І 59-я хвіліна ідзе. Аршанцы надалей працягваюць больш актыўнічаць. Ну, астраўчане аддалі суперніку мяч і шукаюць сваё шчасце ў контратаках. Хвастовіч парушае правілы.
Причем робить гэта на палове поля суперника. Орша з мячом. Чакур. Чакур. Супраць яго Пилипенко. Бара на подборы. Бара закидае мяч на Евгена Азерскага. Мягко так гуляе. Максим Макаров. Бара. Бара зачапіўся, даў перадачу наперад. Михасю Пилипенко трэба ногі ўключаць супраць яго Тамерлан Самілаў. Салімаў, выбачаюся, і Пилипенко з мячом. Подача ў штрафную. Таўкачоў прабівае, і гэта 2-0 у Івана Таўкачова. 1+1 у сённяшнім матчы. Іван Таўкачоў оформляе 1+1, здаецца. І так, Іван Таўкачоў атрымлівае віншаванне. Менавіта ён забівае у вароты Оршы. Михась Пилипенко, аўтар галявой перадачы. І Іван Таўкачоў у нас сёння робіць добрую заўвагу на лепшага гульца матча. 1+1. Галявая перадача на Евгена Азерскага. І галявы удар у другім тайме. Вось казалі мы пра тое, што Орша актыўней атакуе, Орша стварае эпізоды, але ж Астравец забівае у вароты суперніка. Вось так вось нечаканы у многім, не самы, здаецца, па дынаміцы гульні лагічны гол, але ж 2-0 на карысць Астраўца, і насамрэч трэба гасцям забіваць трэці. Для таго, каб здымаць усе пытанні па сённяшнім матчы. І будзем глядзець, ці атрымаецца ў іх гэта, ці Орша здолее зрабіць камбэк. Ведаюць аршанцы добра, як з Астраўцом сыходзіць з розніцы -2, бо яны гэта ўжо рабілі. У нас тым часам Герман Жарнасек мячом валодае. Пайшла перадача наперад у бок Таўкачова, і затым ужо вельмі пільна сочаць абаронцы. Але ж будзем глядзець надалей. Паглядзім мы і за тым, што адбываецца ў іншых матчах. У нас ва многіх сустрэчах ужо распачаліся другія таймы. Толькі ў Пінску тайм нумар 1 ідзе. Дарэчы, Батэ і Дняпро ўсё гуляюць 1-0 на карысць гасцей. Бара няўдалы удар. Ну а Ліда ва ўсю куражыцца у Добрушы. 5-0 на карысць Ліды супраць Гомеля 2. Што тычыцца вышэйшага дывізіёну, то там Арсенал прайграе Слуцку, Нёман выйграе у Віцебска 1-0 у кожнай з сустрэч. У другой лізе можам мы фіксаваць, што Энергетык яе выйграе, вяртаецца у эліту, у першую лігу, амаль у эліту. Ну а па становішчы на перапынак у Стэнлеса і дубля брэсцкага Дынама быў лік 1-1 і дададзены час. Экстратаймы там гуляюцца, но у нас пакуль што Астравец правёў сваю атаку. І цяпер будзе адказваць контрвыпадам Орша. І бачым мы адразу, што Іван Таўкачоў вяртаецца абараняць вароты. Вось зараз чапляецца за мяч, захоўвае яго для сваёй каманды Жарнасек. Ну а у падкаце добра гуляў Ягор Ісаченка. У нас тым часам аршанцы мяч перахапілі. Гэта Расолька няўдала згуляў, скажам, прама, і Евген Азерскі спрабуе выцарапаць гэты мяч, але Тамерлан Салімаў першы на мячы. Абдулазіз Славал з'явіцца ў нас на полі. Гэта, хутчэй за ўсё, опцыя замены для Паўла Расолькі, калі глядзець менавіта па пазіцыі. Бара. Ясін Бара з мячом. Ясін Бара. І парушэнне правілаў. Прыбраў Ясін мяч ад суперніка, зачапіўся за ногі. Ну, гэта футбольны хітрык. Гэта ўсё зразумела. Ну, у нас Абдулазіз Славал, вопытнейшы, насамрэч, паўабаронца. Прыехаў ён на Беларусь уже прыкладна 15 год таму, калісьці ў мінскае Дынама. Не прайшоў прагляд, потым былі
славутыя гады ў Наваполацку, ну а пасля маладзечна Орша. Ну, вось такі шлях. Ну, мы будем глядзець. Ёсць Мікіта Бабчонак, ёсць Павел Расолька па пазіцыі. Для Абдулазіза, ну, менавіта Бабчонак. Бачу я табло. Ну, у нас Міхась Піліпенка зноў жа каля мяча. У прынцыпе, Міхасю можна і прабіць. Подача на далекую стойку. Аршанцы отбиваются. Подбор за Островцом. Удар 1, удар 2. И Дионис Хвостович робит лік 3-0 нашей сустрэчы. Дионис Хвостович забивая свой гол у вороты Орши. И у нас 3-0. І замена адбылася. Мікіта Бабчонак будзе сыходзіць адпачываць. Замена яшчэ не адбылася. Ўсё ж такі Абдулазіз Лавал паспеў схадзіць на сваю лаўку, яшчэ пракансультавацца з Мікалаем Кітаёвым, і мяняе ён Мікіту Бабчонка. Пабег размінацца ў Астраўцы нават запасны галкіпер Алексей Гінько. І тут насамрэч можа быць опцыя на апошнія хвіліны яшчэ і выхаду галкіпера. Запаснога ўсё ж такі Гінько ў гэтым сезоне летам прыйшоўшы ў Астравец ніводнага разу не згуляў. Можа дадуць трэнеры яму пэўны час. Дарэчы, казалі мы пра супрацьстаянне Стэнлеса і Дынамо Брэст-2. Стэнлес выходзіць наперад. І на 106-й хвіліне забівае каманда Віталя Кірылкі. Яна набліжаецца да бронзовых медалёў другой лігі. 2-0 у Гродні. Юрый Клачкоў забівае ў вароты Віцебска. І тут магілёўскія заўзятары насамрэч могуць падсумаваць. Но у нас тым часам атака Оршы працягваюць гаспадары, нягледзячы на лік, спрабаваць штосьці стварыць. Зарабляюць яны вуглавы. І рыхтуецца падача ад аршанцаў. Не праходзіць гэта падача. І, дарэчы, Ясін Бара паскараецца. Тут усе паспелі праслізнуць у гэтым цэнтры поля пад моцны ўжо аршанскі снег. Лавал. Яму снег уже не страшны за столькі год у Беларусі. Ну, а Ясін Бара у адным з нядаўніх інтэрв'ю казаў, што, нягледзячы на тое, колькі жыве у нашай краіне, ўсё яму халодна. Мёрзнуць пальцы на нагах. У нас тым часам падача. Кандратович выбівае мяч па-за межы поля. Яшчэ адзін вуглавы на карысць Оршы. Зраўнівае лік дзяржынскі Арсенал. Матвей Міхайрын гэта робіць. Заглядаем мы і ў іншае супрацьстаянне. І рыхтуецца ў нас яшчэ адзін вуглавы. Зноў жа увага на Тайсіра Адамчыка, да якога мяч не даходзіць. Бабчонак. Застаўся ён, дарэчы, на поле. Мікіта Воўчынка пайшоў адпачываць. Ну, а мы паспяшылі Мікіту адправіць на заслужаны адпачынак. Усё ж такі побач яны знаходзяцца у нас у пратаколе. Ну і гэтая замена з выхадам Лавала пэўная рызыка для Оршы. Усё ж такі выхад апорнага паўабаронцы. Ну і бачым мы, што гуляе каманда агулам у 3 абаронцы. Салімаў, прычым яшчэ і насамрэч па пазіцыі нападаючы. Але вось такі вабанк ад Мікалая Кітаёва. Паглядзім, чым гэта скончыцца. Піліпенка. Перавод на Бару, становішча па-за гульнёй. І жоўтая картка для мараканца за эмоцыі. Дзе ж ты, Сергей Клімашэўскі, з жоўтымі карткамі быў у першым тайме?
Адамчик каля мяча. І рыхтуемся мы да чарговага стандарта. Макараў адпраўляе мяч наперад. У бок Тамелы не праходзіць гэтая перадача. Мацей Коўрук мячом завалодаў. Уключылі ў нас пражэктары. Усё ж такі ёсць пэўныя праблемы з надвор'ем. Закід наперад. У бок Ясіна Бара, той супраць Салімова. У барацьбе з расіянінам выцарапаў мяч Ясін. Збіў яго з ног Тайсір Адамчик, але ж парушэнне правілаў з боку мараканца фіксуе Сергей Клімашэўскі. Ну, а аршанскія трыбуны патрабуюць чырвоную. Тым часам рыхтуецца замена ў астраўца Ягор Сямёнаў. Падыходзіць да броўкі, вопытнейшы паўабаронца. Ну і зараз Дмітрый Туравец. Мякка на Матвея Сакалоўскага. Сакалоўскі прапускаў, але прапусціў на Абдулазіза Лавала. Рассолька. Жастароў. Перавод на супрацьлеглы край. Удар здалёк. Адбівае перад сабой Мацвей Коўрук. Тамела. Прастрэл. Удар па варотах. І ўсё ж такі забівае. Орша забівае свой гол прэстыжу. І 3-1 становіцца у нас на 71-й хвіліне. Замена ў складзе астраўца пасля гэтага гола. Не атрымалася у Мацея Коўрука на 0 згуляць у сённяшнім матчы, хаця у аршанцаў былі эпізоды і ў першым тайме. Вось Ягор Сямёнаў з'яўляецца на полі. Мяняе ён Дзяніса Хвастовіча. Ну і астраўчане спрабуюць даведацца штосьці ў Сергея Клімашэўскага. Ну, калі насамрэч разбіраць сённяшнюю гульню, пытанні і ў адных заўзятараў, і другіх будуць. Ну, у нас тым часам Ягор Сямёнаў замест Дзяніса Хвастовіча, аўтара трэцяга забітага гола. І будзем глядзець мы надалей. Дарэчы, Ілля Селязнёў адзначаецца голам у другім матчы запар. Забіваў ён Дняпру. Той самы другі гол, які паставіў кропку у тым матчы. Ну і вось сёння забівае астраўцу. Макараў мяч у рукі забірае пасля атакі астраўца і разганяе атаку сваёй каманды. 1-3 у нас на табло лічбы. І працягваем мы сачыць за нашай гульнёй. Усё ж такі Орша свой гол сёння забіць здолела. З чым мы яе заўзятараў віншуем. Ну, але пакуль віншаваць з большым у нас і не з чым. Коўрук выходзіць на зварот, мяч забірае. У нас яшчэ 18 хвілін асноўнага часу застаецца. І будем назіраць мы паралельна за супрацьстаяннем Мінска-2 і Валны. Прычым, што цікава, Вална ўжо прайграе з лікам 0-2 Мінску на сваім стадыёне. І што гэта сведчыць, калі у нашым матчы скончыцца ўсё так, як ідзе, Астравец пераможа. Астравец будзе ісці 8-м, на 9-м месцы будзе Мінск-2, 10-м будзе Батэ, і толькі потым на 11-м месцы будзе Вална. Гэта тая самая каманда, якая ставіла перад сезонам задачу патрапіць у тройку. Вось так вось задачы. І яе, і іх рэалізацыя мяняецца па ходзе сезона. Но у нас тым часам Батэ-2 зарабляе чырвоную картку. Міхась Піліпенка дае перадачу наперад. Азерскі, зноў жа Піліпенка.
Перавод на Таўкачова. Таўкачоў прабівае па варотах, трапляе у кагосьці з футбалістаў наперадзе, ці свайго, ці чужога. Ну і тут зноў жа склізкая частка поля. У БТ-2 на 61-й хвіліне быў выдалены хтось з футбалістаў. А мы будем глядзець надалей. Лавал. Неудалая перадача на Жастарова. Бара. Бара пракінуў сабе на ход, але там Тайсір Адамчык. З мячом. Бара запрэсінгаваў Адамчыка. Бара! Паслізнуўся, зваліўся. Не атрымалася ў Ясіна ўсё ж таки давесці гэтую атаку як мінімум да ўдара. Сам усё рабіў. І Жастаров аддае перадачу на Расольку. Расолька далей. Разгортваецца наступ Оршы. Даходзіць мяч да Дмітрыя Тамелы. Тамела. У штрафную Жырнасек зачапіўся, але ж працягваюць аршанцы. Мячом валодаць. Кондратович выбівае мяч па-за межай штрафной. Расолька на падборы. Перавод на Тамелу. Той падае. Жастаров там адзіны. І прабівае па варотах міма. 0-1 у Мінску на Сак Алімпійскі. 0-5 у Добрушы. І пайшла перадача ад Матвея Коўрука. Азерскі зачапіўся. Таўкачоў. Не атрымалася Пунінскага перагуляць. Аут на карысць Оршы. Працягваем сачыць і за іншымі супрацьстаяннямі. У нас пакуль нідзе нічога не змяняецца. Макараў. Хацелася па аналогіі з абаронцам Дняпра Маркавым назваць галкіпера, але ніякай сувязі з Магілёвым ён не мае. У адрозненні, напрыклад, Владзіслава Пунінскага. Но у нас тым часам Чакур у сваёй атацы. Чакур змяшчаецца, прабівае, трапляе ў Дмітрая Тураўца. Таўкачоў выбівае мяч падалей. Там на падборы Павел Расолька. Супраць яго Ягор Сямёнаў. Дзе дзесяткі сышліся. І Лавал сустракаецца з мячом, гуляе на партнёра. Салімаў. Пунінскі. Закид наперад. Не праходзіць, але ж працягваюць аршанцы мячом валодаць. Падача у бок Тамелы. Удар па варотах. Забірае мяч у рукі Матвей Коўрук. Нікуды галкіпер не спяшаецца. Мяч ужо можа ў руках патрымаць. Даць усім устаць на ногі. Ну а мы будем назіраць надалей за падзеямі астатных матчаў. Бара. Сустрэўся з мячом супраць яго Расолька. Бара. Сакалоўскі. Коўрук. Мякка гуляе ў край, але ж гэта аут на карысць Оршы. Салімаў. Яшчэ адзін аут, зноў жа на карысць аршанцаў. Расолька пайшоў выконваць. І павінен кропку змяняць. Зноў жа на Салімова закідвае. Салімаў. Перавод на супрацьлеглы край. Там павінен Бабчонак паскарацца да мяча. Ён гэта і робіць. Зноў жа Салімаў. Вельмі актыўна аршанцы яго выконваюць пры пабудове атак, але ж зноў жа вынік той жа. Матвей Сакалоўскі мяч выбівае па-за межы поля. Тамерлан Салімаў. Гуляе на партнёра. Гэта Селязнёў. Салімаў. Вось так спрабуе у штрафную гуляць. Няўдала. Азерскі сутыкаецца з Адамчыкам. Усё ў межах правілаў. Яшчэ і аут Яўген зарабляе для сваёй каманды. Мацей Сакалоўскі будзе гэта стандарт выконваць.
А далее глядим. Адамчык выбивае мяч наперад. Жастароў чапляецца. Супраць яго Сямёнаў выйграе барацьбу. Сямёнаў, скидка на Азерскага. Ну, Азерскі спрабаваў на Таўкачова прапусціць, але так вот Таўкачоў быў у іншай зоне. Аут зноў жа на карысць Астраўца. 79-я хвіліна у нас з вами падыходзіць да сканчэння. Пачынаецца хвіліна 80-я. Ну і нават абвалілі агароджу юныя заўзятары Оршы. Як бы нічога за гэта клубу не было. Некалькі маленькіх хлопцаў здолелі апынуцца на бегавой сцежцы. Ну і зараз патрабуюць супрацоўнікі бяспекі гэтых хлопчыкаў на трыбуны перамесціцца. Нас тым часам Макараў будзе выконваць удар ад варот. Ну і тут насамрэч пэўныя праблемы могуць у Оршы ўзнікнуць, калі інспектар гэты момант адлюструе ў пратаколе. Тады клуб атрымае штраф за паводзіны сваіх заўзятараў. Тым часам у нас мяч на палове поля Оршы. Макараў уключаецца ў прэсінг Азерскі. Макараў выбівае, робіць гэта на нагу Герману Жырнасеку. І Саченка. Перадача наперад, там Расолька выйграе барацьбу. І яшчэ адна замена рыхтуецца ў Оршы. Дарэчы, прыбег там яшчэ адзін футбаліст са зоны размінкі. Парушэнне правілаў з боку аршанскай каманды. З Захара Кандратовича, здаецца, з ног збілі. І будзем глядзець мы за далейшымі падзеямі. БТ-2 забівае ў вароты Дняпра ў меншасці. І што нам гэта сведчыць у турнірнай табліцы? БТ набярэ 51 пункт пры такім разліку. У Астраўца таксама будзе 51. І па асабістых сустрэчах Астравец будзе вышэйшы за барысаўскую каманду. Але там, як і ў нас, яшчэ прыкладна 10 хвілін гуляць. І будзем глядзець, чым будзе сканчвацца і наша, і іх сустрэча. 1-1 у Мінску, 3-1 у Оршы на карысць гасцей. І аут на карысць Астраўца. Сакалоўскі закідвае на Азерскага. Салімаў перахапіў. Адамчык. Адамчык закінуў наперад. Там Туравец выйграў паветра. Лавал. Абдулазіз супраць Матвея Сакалоўскага. Аддаў перадачу на Жастарова. Той далей на партнёра. Гэта Пунінскі. І падвойная замена. Рауль Адыгізал Заде. Здавалася б, з'явіцца, але 70 нумар, не 76. Іван Беразун і Матвей Бажанаў выйдуць у нас на поле у складзе Оршы. І пакуль, дарэчы, прытрымлівае замены Астравец. Толькі адна ракіроўка была ў каманды Юрыя Каратая. А Мікалай Кітаёў яшчэ дзве замены робіць, выкарыстоўвае свой трэці слот. Ну і будзем глядзець. Нёман Віцебск 3-1. Ну і што тычыцца замен, Матвей Бажанаў мяняе Макса Жастарова, а Ілля Селязнёў саступае месца Івану Беразуну. Селязнёў у нас адзначыўся голам у сённяшнім матчы. Ну а Макс Жастароў актыўна дзейнічаў у цэнтры поля. У Астраўца таксама рыхтуюцца замены. Бачым і Вадзім Юхновіч, і Мікіта Качур, і Іван Агеєў, і Алексей Гінько бягуць да сваёй лаўкі запасных. Астраўчане тым часам вымушаныя адбівацца ад атакі суперніка. Таўкачоў, няўдалая перадача наперад. Хаця гэта хутчэй быў вынас. І аршанцы. Скидка ад Бажанова. Расолька, установіўшы па-за гульнёй, знаходзіўся. Ну, тут яшчэ і Мацей Корук выцягнуў гэты удар. І рыхтуецца галкіпер Астраўца выканаць стандарт. Ну тут насамрэч на метр
за ўсіх. Бліжэй да ворот быў Расолька. Тамела таксама ў становішчы па-за гульнёй. І яшчэ адзін стандарт для Астраўца. Адпраўляецца мяч наперад ад Коўрука. Забярэ яго Максім Макараў. На Лавала згуляе. Лавал далей на Пунінскага. Пунінскі прайграе барацьбу. Таўкачоў. Прастрэл. І не дацягнуўся Ясін Бара. Заляцеў у вароты. Але без мяча. Лавал. Адгуляўся на партнёра. Мікіта Качур, Іван Агеєў. Рыхтуецца з'явіцца на полі у Астраўца. Мікіта Качур крайні абаронца. Іван Агеєў крайні нападачы. Можа згуляць на ўсіх пазіцыях, у прынцыпе, у паўабароне. Салімаў. Салімаў з мячом. Гуляе ніжэй на Івана Беразуна. Той далей наперад. Спроба скидкі пяткай. Чапляецца за гэтую скидку Сакалоўскі. Бара, вынас! І трэба бегчы зараз Яўгену Азерскаму, але ж ідзе гэты вынас прама на галаву Тайсіру Адамчыку. На газоне Іван Беразун. Разгулялі аршанцы хутка стандарт. І працягваюць аршанцы ціснуць на вароты суперніка. 5 хвілін, нават меней, застаецца да сканчэння асноўнага часу. Сыходзіць мяч па-за межы поля. Ясін Бара саступае месца Мікіце Качуру, а Міхась Піліпенка саступае месца Івану Агееву. Будзем глядзець за далейшымі заменамі і далейшымі дзеяннямі абодвух трэнерскіх штабоў. У Оршы, здаецца, усе слоты ўжо выкарыстаныя. У Астраўца яшчэ адзін слот. Міхась Піліпенка, жоўтая картка ад Сергея Клімашэўскага, нібыта за зацяжку часу. Ну і гэта ўжо залішняе, насамрэч, ад арбітра такое пачуццё. І ідуць адпачываць Бара і Піліпенка. Качур і Агеєў замест іх з'яўляюцца. Глядзім далей. Меней за 4 хвіліны застаецца у нас да сканчэння асноўнага часу. Адамчык. І разганяецца атака Оршы. Лавал. Перахоп ад Агеева. Агеев з мячом скідае на Матвея Сакалоўскага. Той спрабуе наперад. Зноў жа Лавал чапляецца. І, дарэчы, фарміруецца у нас тройка. У другой лізе Стэнлес выйграе у дубля брэсцкага Дынама. Коўрук, які мяч цягне зараз. Добры сейф ад галкіпера. Беразун. Яшчэ адна падача. Скидка. Кондратович гуляе. Таўкачоў спрабаваў на выйсці ў атаку, але ж тут Чакур. Кондратович супраць Лавала. Ёсць скидка на Пунінскага. Пунінскі. Перавод на Тамелу. Тамела мякка падае. Кондратович карэктуе палёт мяча. Лавал спрабуе прабіць. І Астравец выходзіць у контрвыпад. Таўкачоў пабег па край. Зачапіўся за мяч. Ёсць Яўген Азерскі. На яго Іван і гуляе. Але ж становішча па-за гульнёй. Фіксуе арбітр. І Орша у сваёй контратацыі. Чакур адгуляўся на Тамелу. Тамела супраць Ісачанкі. Там і Жырнасек падыходзіць дапамагчы. Расолька.
І Вадим Юхнович рыхтуецца з'явіцца на полі на апошнія хвіліны. Дарэчы, намінальны галкіпер, але трэці матч запар ён выходзіць як палявы футбаліст. І, здаецца, ужо на наступны сезон хутка можа Астравец нагуляць і яшчэ аднаго нападаючага. Прытым, што, здаецца, калі глядзець па статыстыцы, яшчэ ніводнага нават карнання мяча ад Вадзіма мы не пабачылі. Але гэта, насамрэч, замена, спроба пацягнуць дзесьці час, пагуляць на хітрыках. Падача, Коўрук чапляецца за мяч. Яшчэ адна спроба, і гэта ўжо становіцца па-за гульнёй ад Дмітрыя Тамелы. Плюс галкіпер там быў першы на мячы. Яўгена Азерскага будзе мяняць Вадим Юхнович. І свае 30 секунд асноўнага часу плюс некалькі хвілін, якія дадаць арбітр, Вадим Юхнович атрымае. Хаця зараз мы бачым, што у наступнай паўзе замена будзе адбывацца. Ну, пад такую замену можна і мяч выбіць па-за межы поля, што і робіцца. Ну і вось ці ў гэтай, ці ў наступнай паўзе. Замена адбываецца ў Астраўца. 3 хвіліны дададзенага часу мы бачым, і на гэтыя 3 хвіліны выходзіць трэці нумар. Вадим Юхнович таксама замена на 3 хвілінкі. Алексей Гінько з'яўляецца на футбольным полі. Гэта першы яго выхад за Астравец, можна сказаць, дэбют. І вось 3 хвілінкі атрымлівае Алексей Гінько як галкіпер, Вадим Юхнович як нападаючы. Ну і вось цікавая сітуацыя, насамрэч, якую ў футболе прадставіць ну проста нельга. У іншай сітуацыі у зоне замены сышліся адразу 3 галкіпера адной каманды. Вось такая цікавостачка, але Вадим Юхнович заяўлены як палявы футбаліст, і таму тут ніякай праблемы ў гэтым няма. Яшчэ адна хвілінка у нас падышла да сканчэння, амаль што першая ўжо дададзеная. Беразун наперад гуляе. Дайшоў мяч да Салімова, які адправіўся на сваю профільную пазіцыю. Ну і тут Іван Агеев проста з'ядае свайго апанента. І Тамерлан Салімаў з мячом адгуляўся, аддаў перадачу. Сямёнаў перахапіў. Таўкачоў на пазіцыі апорнага паўабаронцы з мячом сустрэўся, аддаў перадачу. Паляцеў туды да мяча хтосьці з астраўчан, гэта Ягор Ісаченко, але ж Тайсір Адамчык выйграў гэты забег. Пакуль, дарэчы, у абодвух астравецкіх галкіпераў, аднаго ў полі, аднаго на сваім законным месцы працы няма. І вось аршанцы ідуць у контратаку. Тамела аддаў перадачу на Чакура. Чакур удар здалёк і вышэй за браму. Але аж кантраляваў палёт мяча Алексей Гінько. Ну і, дарэчы, Арсенал забівае другі гол у вароты Слуцка. Мікіта Капленка. Нёман Віцебск 3-1, што ў нас далей БТ2 ўсё ж такі вырывае перамогу у Дняпра на 90 плюс першай хвіліне. Таму раскладка ў першай лізе такая. 8-е месца БТ2, 9-е Астравец, 10-е пакуль што Мінск-2, 11-я Вална. Ну а ў вышэйшай лізе у нас яшчэ адзін пераход у, як кажуць пра Расію, лепшую лігу міра, у другі памоцны дывізіён. Парушэнне правілаў з боку астраўчан. 93-я хвіліна ідзе. І насамрэч у нас Слуцк таксама становіцца удзельнікам першай лігі 2026. Толькі адна каманда яшчэ не дзве каманды яшчэ не зразумелыя. Тарпеда-2 і Гомель-2 будуць гуляць стыкавыя сустрэчы за права ратацыі дубляў. Ну а Белшына ці Бумпром будзе гуляць з камандай вышэйшага дывізіёна. Гэта будзе ці то Смаргонь, ці то будзе гэта Новополацкі Нафтан. Адбіваецца Астравец ад гэтага стандарта. 94-я хвіліна ўжо распачалася. І на гэтым усё. Сергей Клімашэўскі дае фінальны свісток. Астравец перамагае Оршу з лікам 3-1. 9-е месца для Астраўца ў гэтым сезоне.
16 место для Оршы. Ну і вось такім быў гэты апошні для каманд матч у сезоне 2025. Дзякуй усім, што паглядзелі трансляцыю нашай сустрэчы на YouTube-канале АБФФ. Сустрэнемся з вами яшчэ ў апошнім туры вышэйшага дывізіёна. Ну а тым, хто свой сезон уже скончыў, кажам добрых святаў, добрага новага году і сустрэнемся з вами ўжо у ім у 2026. Ну а пакуль, шаноўнае гаспадарства, увосень, у зіму не хварэйце і сачыце за беларускім футболам. Ну а пакуль да пабачэння і да сустрэчы на нашых беларускіх палях.